Ніколі не сумую, моцна з кнігамі сябрую. Рады вам я пахваліцца, што ў мяне тры паліцы. Ёсць Купала, Багдановіч, Колас, Цётка, Броўка побач, Караткевіч, Маўр, Лынкоў, Пушкін, Прышвін, Міхалкоў. Ёсць Маршак, Біянкі, Волкаў, Ліндгрэн, Твен, Радар, Толкін. Ёсць і казкі ўсіх народаў, ёсць фантастыка, прыгоды. На паліцах кніг палова пазнавальна-навуковых. І калі часінку маю, з асалодаю чытаю. І сярод сяброў маіх шмат герояў гэтых кніг. Дзень надарыцца няўдачны, не бядую і не плачу. Супакой мой не ў аптэцы, а ў маёй бібліятэцы. Здарова, колькі, браце, год? Ну як жывём, ды можам, апавядай мне, кот, сказаў пры стрэчы вожык. А што апавядаць? Жыву, як бог. Такое месца цёпленькае трапіў. Ем і кілбасы, і смятану, і тварог, і сплю па-царску на канапе. Знішчаеш пацукоў ці ловіш ты мышэй? Ды што ты? Бяры, браток, вышэй. Мурлыкаю на сан гаспадару і боты спінкаю пушыстай тру. Вось тут і ўся работа. Калі б не быў ты гэтакі калючы і лашчыцца, як я умеў, дык жыў бы прыпяваючы і піў, і еў, ніякіх клопатаў не меў. Э, не, зачмыхаў вожык грэбліва. Хоць залатыя горы абяцай, ля ног не стану ацірацца. Высокагоднасць чалавечую трымай, нам не да твару прыніжацца, наш дабрабыт, аўтарытэт стварай не угодніцтвам, а працай.